Прывітанне. Ну, нарэшце засела я за першы ў 2025 годзе выпуск утульнага падкасціка пра тэксты «Кіло слова». А пакуль мяне не было, тут здарылася сапраўдная хоп-хэй ла-ла-лэй, як той спяваў. Вось я ў першым эпізодзе пабурчала на расійскамоўную Вікіпедыю з яе Беларусій. І глядзіце-ка, у гэтым студзені артыкул нарэшце перайменавалі. Так, цяпер, калі мы шукаем у Вікіпедыі артыкул пра Беларусь, мы бачым артыкул пра Беларусь. Варта згадаць, што арбітражны камітэт Вікіпедыі займаўся гэтым пытаннем яшчэ 13 гадоў таму. Тады былі прааналізаваны розныя крыніцы, і камітэт прыйшоў да высновы, што паміж варыянтамі існуе, цытую, хісткі парытэт. Што гэта значыць? Ну, напрыклад, у Google Books тады яны выявілі 7440 выпадкаў выкарыстання варыянта «Беларусь» і 7590 «Белорусія». Ну, то бок амаль 50/50. Але потым мінуў час, за гэты час Кіргізію перайменавалі ў Кыргызстан пры перавазе апошняга варыянту ў 1,5-2 разы. І вось па Беларусі вырашылі падлічыць ізноў і атрымалі новыя лічбы. У агульным заліку значнай перавагі нібыта і не заўважылі, і не дзіва, бо афіцыйна расійскія СМІ ўжываюць выключна Беларусію, а кантэнта яны вытвараюць, я думаю, усе ведаюць вельмі шмат. Але, напрыклад, Google News у 50 з лішнім разоў часцей ужываў Беларусь, а Google Scholar, ёсць такі сервіс, амаль у 3 разы часцей, што таксама шмат. У выніку перамог здаровы сэнс, і артыкулу вярнулі першапачатковую назву «Беларусь». Менавіта з такой назвай ён з'явіўся ў Вікі ў 2003 годзе. Не, ну я думаю, што варта яшчэ пра нешта пабурчаць і закінуць нейкую здаровую думку ў космас, да? Што б гэта магло быць? Ну, напрыклад, раз ужо сервісы Google адыгралі пазітыўную ролю ў гэтым трылеры з Вікіпедыі, то я папрашу сусвет, каб Google пачаў шанаваць беларускую мову нароўні з іншымі мовамі і нармальна індэксаваў матэрыялы на ёй, а таксама прадаставіў рэкламныя магчымасці беларускамоўным кантэнтарам на Ютубе. Ну, што, як лічыце, я сильна губу раскатала? Ну, я лічу, што не. Я чалавек просты і прашу няшмат. Але сёння я хацела пагутарыць не пра паводзіны бяздушнай машыны, а пра драматычная паўза фемінітывы. Я мяркую, большасць людзей нават не даслухала да гэтага моманта, таму што паглядзелі на загаловак і такія: «О, ну колькі ўжо можна? Пра фемінітывы не выказваліся, толькі лянівыя». І я гэта ўсё разумею. Але выбачайце, я вось лянівая і я не паспела, а я маю што сказаць. Таму што я бачу нейкае такое мейнстрымнае меркаванне, быццам бы вось людзі з маёй бурбалкі, нібыта яны ўсе дасягнулі нейкага такога кансэнсусу ў гэтым пытанні і размаўляюць няма пра што. Але ў мяне ёсць з фемінітывамі свае праблемы і свае пытаннішкі. І мне хацелася б абмеркаваць гэтыя пытаннішкі з вамі. Вось і ўсё. У гэтым выпуску я не буду даваць базу, што такое тыпу фемінітывы, і як яны ўтвараюцца, якімі суфіксамі мы для гэтага карыстаемся ў беларускай мове, гэтак далей. Не. І закранаць гісторыю фемінітыва ў беларускай мове я таксама не буду. Не буду чапляць і гістарычныя моманты, тыпу, чаму назвы жанчын па іх прафесіях у нейкія часы маргіналізаваліся. І чаму сёння яны камусьці рэжуць вуха. Дарэчы, рэжа вуха – гэта, ну, найвялікшы аргумент, так? У любых калямоўных спрэчках чалавек можа сказаць мне рэжа вуха. Гэта ненатуральна. Гэта не гучыць. Ну, так да, нешта вось мне муляе ваша Беларусь, скажа нехта. Іншая справа – Беларусія, так нават Мулявін спяваў. Не чыта, так сказаць, свайму внуку, который некая папулярная тэхна на фестывалях кшталту Tomorrowland навальвае і потым у саундтрэках да нейкіх порна-трылераў заходніх фігуруе, так? Гэта я пра Baby Girl з Ніколь Кідман, калі што. Так, внук Мулявіна там засвяціўся. Так вось, пра што я? А пра тое, што калі раптам у вас узнікаюць складанасці, з якой, ну, напрыклад, жанчына, член нейкага камітэту,
таго ж арбітражнага камітэту Вікіпедыі, напрыклад, да? То вельмі тут ратуе гід па фемінізацыі беларускай мовы Уладзіслава Гарбацкага. Кніжачка такая, яна некалькі выданняў ужо вытрымала, і я яе раю ад душы. Там па алфавіту можна адшукаць жанчыну з любым заняткам, з пасуючымі суфіксамі. Нават, напрыклад, да слова «вязень» фемінітыў знойдзецца. Вось, таму што так даводзілася чуць, што людзі неяк зарубіліся, да, як жанчыну вязня назваць. Вось, там усё ёсць, і таксама там ёсць уступная частка, у якой распавядаецца пра аргументы супраць фемінітываў і галоўны аргумент за іх існаванне. Я ў гэтым выпуску засяроджуся толькі на пытаннях, на якія сама шукаю для сябе адказы у сваёй штодзённай практыцы пісьма для розных выданняў і там, не ведаю, сваіх фэйсбукаў. Безумоўна, я цалкам выступаю за ўжыванне фемінітываў адносна канкрэтных людзей. Ну, напрыклад, калі ў загалоўку напісана «Беларускі нобелеўскі лаўрэат выказаўся адносна сусветнага скону дэмакратыі», то для мяне гэта выключна пра Алеся Бяляцкага, я так разумею. А калі пра гэты самы скон выказалася Светлана Алексіевіч, то, яна, канешне, беларуская нобелеўская лаўрэатка. І ніяк інакш для мяне. Дарэчы, думаю, ва ўсіх ёсць які-небудзь такі прыкольчык, калі вы уяўлялі мужчыну замест жанчыны. Напрыклад, я ў школе вучыла англійскую, без вялікіх поспехаў, па падручніку савецкага педагога і лінгвіста Н.А. Бонг. І шмат гадоў пасля нейкім выпадковым чынам я даведалася, што педагога звалі Наталья Александраўна. Так, а я думала, магчыма, гэта, не ведаю, Нікалай, Нікіта, Ніл. Вось. А ў Мінску спартмастер на вуліцы Кульман лічыў, згодна з лістокамі, што яны мне ў паштовую скрыню кідалі, што яны знаходзяцца на вуліцы нейкага Кульмана, а не на вуліцы імя эстонскай разведчыцы Леан Кульман. Магчыма, меўся на ўвазе чарцёжны інструмент. Ладно, я жартую. Я праверыла, і дзядзькі Кульманы таксама існавалі і шмат. Але Мінская вуліца дакладна не іхная. І я бачыла памятную таблічку на свае вочы. Не памятаю, дарэчы, на якім будынку. Падаецца, там жылы дом, але шыльдачка гэтая ёсць. Дарэчы, кароткае жыццё Леан Кульман з Беларусю ніяк не звязанае, наколькі Вікіпедыя гэта ведае. Іншая справа Пушкін, да, ён дакладна ў нашым метро ездзіў, і таму кожны раз, калі я спускаюся на станцыі метро Пушкінская, я не магу не згадаць яго радкі «Скажы-ка, дядя, ведь недаром Москва спалёная пожаром». Ладно, што-то у меня сёння зашмат жартачкаў, выбачайце. Дарэчы, у рускай Вікіпедыі Бонг педагог, а Кульман разведчыца. Тут мы не бачым некай такой аднастайнасці, але бачым, што руская мова да фемінітываў схільна не вельмі. І гэтыя агульныя моўныя схільнасці, яны ўплываюць, напрыклад, і на лакалізацыю назваў фільму. Лакалізацыя, то бок, ось, да, ёсць арыгінальная назва на некай мове, і потым як гэтая назва інтэрпрэтуецца, перарабляецца на іншых мовах у пракаце. Лакалізацыя – гэта асобная тэма, і я з гэтай прыкормкі дурэю і, не ведаю, можа зрабіць яшчэ асобны выпуск пра гэту штуку. Дык вось, пра лакалізацыю. Той жа Уладзь Гарбацкі, які гайд па фемінізацыі зрабіў, ён прыводзіць цікавы прыклад. Ёсць такі фантастычны фільм Ніла Бёргера, які называецца «Divergent». У цэнтры сюжэту там дзяўчына, якая паўстае супраць сістэмы, такая інсургентка, сказалі б у нас. І у Літве, Польшчы, Францыі назву фемінізавалі, то бок зрабілі інсургенты, незгодна, дівергенты. А вось па-руску фільм пракатывалі з маскулінітывам дівергент. Што, пагадзіцеся, дзіўнавата і скажае чаканне ад кіно. Наўрад ці мы ўявім сабе персанажку тыпажу Шэйлін Вудлін, якая выглядае, максімальна фемінная. І што яшчэ дадае тут некай такой сумяціцы, што на постары побач з гэтай гераіняй сядзіць на кукішках нейкі дзяцюк. Плюс тут яшчэ і слоган такі «Ты апасен, если ты другой». Тут лёгка заблытацца і падумаць, што галоўны персанаж, вось ён, сядзіць на кукішках, апасны, адназначна.
Ну, абмеркаваць, дарэчы, беларускую лакалізацыю, на жаль, увогуле не выпадае, бо ніхто нам гэты кінахіт па-беларуску ва ўтульненькім кінатэатры «Піонер» не паказваў, так? Але хутчэй за ўсё, калі памарыць, падумаць, прыкінуць, улічыць схільнасць беларускай мовы да фемінітываў, то на беларускамоўным постары мы пабачылі б назву «дывергентка», ну або «інсургентка». Калі вярнуцца да нобелеўскага лаўрэата, нобелеўскай лаўрэаткі, то хачу падкрэсліць, што для мяне цалкам натуральна, калі людзі пішуць пра жанчын і робяць гэта з фемінітывамі. Гэта з аднаго боку. З іншага, калі жанчына сама просіць не ўжываць адносна яе фемінітывы, а хоча быць не фатографкай, а фатографам, гэта цалкам яе права, окей. Але, таксама ёсць і такі момант, што выданне прытрымліваецца нейкай моўнай палітыкі. І хутчэй за ўсё яно будзе паслядоўна ўжываць або не ўжываць фемінітывы. Таксама можна зразумець. Я ведаю, што ёсць і выданні, якія пакідаюць канчатковае рашэнне на волю аўтаркі ці аўтара артыкула. У мяне ў жыцці быў этап, калі я не прымала фемінітывы, і я думаю, што, магчыма, быў нават такі этап, калі я іх пряма актыўна не прымала і падкрэслівала гэта. І быў, калі я іх прыняла, але ёсць моманты, з якімі я і па сёння не магу ўправіцца. Напрыклад, гэта агульныя звароты, тыпу артысты і артысткі, беларусы і беларускі, студэнты і студэнткі. Той же Гарбацкі, вось чалавеку сёння будзе ікацца, адмахіваецца ад гэтай праблемы, як ад дакучлівай мухі. Маўляў, цытую, мова называе, азначае, ахоплівае кожнага, кожную, а таму ў прамовах, зваротах мова грукае да ўсіх грамадзянаў і грамадзянак. Гэта становіцца, канешне, вынікам палітыкі ветлівасці і палітычнай карэктнасці, але гэта да ўсяго дэмакратычны крок. Усё так, калі мы адказваем на аргумент, што без фемінітываў гэтыя звароты будуць карацей. То бок мы сэканомім мову на нейкім флаеры, на аб'яве, будзем больш кампактна пісаць. Але мне не шкада інтэрнэту, каб напісаць лішніх словаў, гэта ж не паперу пераводзіць. Але справа не ў эканоміі мовы, а ў тым, што такі падыход разводзіць мужчын і жанчын нібы па асобных пакойчыках. Вось мы звяртаемся да кожнага і кожнай, але падкрэсліваем, што ў іх ёсць адрознасць. Нехта кожны, а нехта кожная. Канешне, у беларускай мове ёсць класныя прыклады агульных словаў тыпу спадарства, але, на жаль, такая схема для ўсяго не працуе. І замест таго, каб яднаць людзей, мы нібыта падкрэсліваем гендерную рознасць. І калі далей капаць, то ў такім звароце ўвогуле няма месца не бінарным людзям, бо яны калькуюць англійскае they і карыстаюцца займеннікам яны. Мы можам, канешне, сказаць, што такіх людзей не вельмі шмат і заплюшчыць на гэта вочы, але ў гэтым выпадку атрымаецца, што мова не ахопіць усіх, не ахопіць 100%. Яна ахопіць толькі кожнага і кожную. І я бачу гэта некаторае крывадушча, і вось тут я бачу выклік, бачу задачу зорачкай. Што ж з гэтым можна зрабіць? Як гэту задачку вырашыць? Актывісцкая супольнасць карыстаецца гендэр-гэпамі, адбіваючы канчатак, тыпу студэнт, ніжняе падкрэсліванне, К. Гендэр-гэп або гендерны прабел, або яшчэ яго называюць гендерны штрых, дае магчымасць звярнуцца да ўсіх, хто карыстаецца мовай любых гендерных ідэнтычнасцей. Часам замест гэтага штрыха карыстаюцца двухкроп'ем. У французскай мове юзаецца таксама інтэрпункт, такая кропка паднятая, яна на ўзроўні сярэдзіны літары знаходзіцца. А ў нямецкай мове карыстаюцца таксама зорачкай, што, дарэчы, можа выглядаць неадназначна, бо нібыта нешта запікалі. Але калі паглядзець, як гендэр-гэп выглядае ў розных мовах, то мы заўважым прынцыповае адрозненне. Вось у французскай і нямецкай ён выглядае як надстройка жаночай формы слова на мужчынскую. А ў беларускай мове часам выглядае так, што мужчынскі варыянт крыху з'едзены. То бок, калі мы пішам студэнт штрых К, то тут ёсць і студэнт, і студэнтка, а калі мы пішам прыхіль штрых ніца, то тут нібыта тут няма прыхільніка. Застаецца толькі прыхіль
і прыхільніца. Вось. Крышачку недасканала працуе, і ад таго атрымліваецца, што слова нібыта не гендерна-нейтральнае поўнасцю, а яно нібыта больш жаночае, схіляецца ў жаночы бок, што, магчыма, і не дрэнна, калі мы намагаемся падсвяціць, што ў гэтым свеце існуюць і жанчыны. Але тут дадае таксама сумневаў і тое, што гендер-гэп штука для пісьма. У падкасце мне не застаецца нічога, акрамя як казаць слухачы і слухачкі. Або калі я хачу падкрэсліць гэтую самую наяўнасць жанчын у свеце, тое, што не важна, я магу пераставіць, так і сказаць слухачкі і слухачы. Ці яшчэ ёсць такая альтэрнатыва ужываць канструкцыю тыя, хто мяне слухаюць. Мне, дарэчы, падабаецца, калі магчыма такое зрабіць, то я раблю, каб быў проста множны лік і ўсе людзі, і няма там ніякага размежавання. Але часам з тымі таксама не ўсё проста, бо ў мове ёсць канструкцыі, якія абагульняюць розных людзей. Тыпу, ніхто не змяяўся з маіх жартаў. Або хто б мне сказаў у 2007, што трэба купляць біткоіны. Вось гэтыя канструкцыі у мове афіцыйна існуюць з мужчынскім варыянтам, смяяўся, сказаў і гэтак далей. І тут я, дарэчы, лёгка даю рады, калі моўная палітыка рэдакцыі не замінае мне гэта зрабіць. Я проста ўжываю множны лік, хоць гэта і не па правілах. Тыпу, ніхто не смяяліся з маіх жартаў. Або хто б мне сказалі ў 2007, што трэба купляць біткоіны. Вам як, рэжа слых? Мне падаецца, што да гэтага прасцей прызвычаецца, прынамсі, чым да гендер-гэпаў, так, якія выглядаюць даволі складана. Да таго ж гендер-гэпы часта ўплываюць на ўспрыняцце тэксту ў такім ключы, што я ведаю людзей, якія нават не стануць чытаць тэкст, напісаны з гендер-гэпамі, таму што яны думаюць, о, тут мне будуць павестачку вціраць. А калі трэба выйсці на шырокія аўдыторыі, то трэба неяк тыпу мімікраваць, не ведаю. Таксама тут розныя тактыкі ёсць, таму што калі ваш тэкст нейкі унікальны, цікавы ў сваіх сэнсах, то мне падаецца, яго заўсёды будуць чытаць, да? Чтоб там хоць зорачкі, хоць штрышкі там бы не стаялі, што заўгодна. Індывідуальна гэта ўсё вырашаецца, канешне. Дык вось, наконт памнажэння канструкцый, якія абагульняюць розных людзей, мне падаецца, што яны могуць пераўтварыцца ў гэтыя варыянты з множным лікам, і яны вельмі зручныя ў тэксце, і сапраўды тады маюцца на ўвазе усе людзі без выключэнняў. Троху больш складана, калі мы будзем працаваць з устойлівымі выразамі, прымаўкамі або нейкімі такімі так залатымі словамі класікаў, якімі карыстаемся як прымаўкамі. Тут будзе, канешне, дзіўна гучаць, калі мы перакруцім, але хто іх ведае? Трэба спрабаваць. Яшчэ у тэкстах і падкастах і нейкіх перадачах пра фемінітывы я не раз чула ад тых, хто абараняюць фемінітывы, што вось, чым больш формаў у мове, то гэтая мова значыцца болей развітая. І я заўсёды думаю, стоп. Атрымліваецца, англійская мова зусім не развітая, бо ў ёй таксама было б складана адразу зразумець бонг Наталля ці Натан. Але калі носьбіткі і носьбіты мовы ад пачатку карыстаюцца словамі, якія не сігналізуюць пра гендерны маркер у пашпарце, то дапускаю, што яны ад пачатку думаюць, што Білі Айліш – гэта чалавек, які можа быць і мужчынай, і жанчынай, і небінарнай персонай. Ды нават не будучы носьбіткай англійскай мовы, калі я чытаю кніжку па-англійску, то канструкцыю, напрыклад, one of these artists ці нешта такое, я чытаю з дапушчэннем, то гендер тут можа быць які заўгодна ў гэтага one, і далей па тэксту мне неяк гэта магчыма раскрыецца, а магчыма і не, і што з таго?
Вось, і я у такіх гендерна-нейтральных больш мовах мне нават болей камфортна гэта адчуваецца. Вось, і, канешне, яны супер развітыя, ўсё з гэтымі мовамі супер, як і з усімі мовамі. Або што, давайте пойдзем далей, адмовім усім у развітасці, і татарскай мове адмовім, там таксама ж фемінітываў няма. З вами Ганна Соус і новы праект «Радыё Свабода. Не толькі жанчыны». Працягвае супрацоўніца татаро-башкирской службы Регина Хисамова. Татарский, как и все тюркские языки, гендерно-нейтральный. Это значит, что категории рода в языке просто нет. Мужчины и женщины используют одни и те же глагольные формы и по отношению к разным полам обращаются одинаково. К слову, в татарском даже для обозначения местоимений «он», «она» и «оно» используется одно местоимение – «ул». При этом фем-активистка Дина Нурм из Фемкызлар в своем посте в Инстаграме отметила, что в татарском феминитивы все же представлены. Так, в татарской версии Википедии Белла Ахмадулина обозначена как «шахере», а Михаил Лермонтов – «шахер». Здесь нужно отметить, что поэт и поэтесса в татарском заимствованы из арабского, где есть категория рода. Поэтому феминитив «шахере» – поэтесса – это калька с арабского. Дина Нурм убеждена, что язык определенно влияет на восприятие реальности. Однако решить проблему женщин, которые в реальности никак не защищены государством, например, от семейно-бытового насилия или домогательств на работе, язык, к сожалению, в одиночку не может. Беларусаў, якія цяпер вывучаюць літоўскую ці польскую мову, нярэдка бянтэжыць, што калі трэба сказаць пра кампанію мужчын, будзе ўжывацца слова з адным канчаткам, а калі гэта жанчыны, то з іншым. Дык чаму не бянтэжыць, што ў гэтых мовах усе прафесіі гучаць або на жаночы, або на мужчынскі манер? Я не разумею. Гэтае бянтэжанне выглядае непаслядоўным для мяне. Але, зноў жа, з усімі мовамі ўсё ў парадку, і вось гэтыя не гендерна-нейтральныя мовы, таксама гэта бывае зручна. Хтосьці проста з надпісу зразумее, што вось гэта гінеколаг, а гэта гінекалагіня, і абярэ, напрыклад, для сябе больш прыдатны варыянт, да каго звярнуцца. Ну, нешта такое. Я зараз проста накідваю нейкія такія сэнсы, но прыпушчаю, што такія сітуацыі бываюць, калі нешта можа быць болей зручным. Але з іншага боку, давайте уявім сітуацыю, што вам трэба прадставіць на публіцы чалавека, які, напрыклад, зняў кіно. Чалавек гэты з Англіі, вы не ведаеце дакладна, што ў яго за гендер, вы робіце нейкую выснову па знешнасці і кажаце па-беларуску «рэжысёрка». Зразумела, што наўрад ці памылка абернецца страшнай ганьбай. Магчыма, ніхто і не звярне на яе некую увагу, але вы, калі асэнсуеце, што адбылося, то вам жа ж будзе няёмка, праўда? І тут увогуле шмат прастору для няёмкасці, таму што нават калі мне патрэбна па-літоўску абазначыць групу людзей, атрымліваецца, што мне візуальна трэба неяк вызначыць, гэта мужчыны ці жанчыны. І я буду зразумела, што кіравацца нейкімі сваімі ўяўленнямі пра тое, як выглядаюць мужчыны і жанчыны, і абяру канкрэтнае слово. Таксама, калі ў мяне адбудзецца некая сутычка ў краме з пакупніком або пакупніцай, я ж таксама буду, калі распавядаць сяброўцы пра гэта ўсё, я ж таксама абяру нейкі варыянт, а не буду распавядаць, што «Ой, уяві, што зрабіла гэтая пакупніца або пакупнік». Так? То бок я таксама, арыентуючыся выключна на візуальнае ўспрыняцце, нешта буду казаць. І гэта цалкам лагічна. Зразумела, што было бы класна і прасцей, калі мы, абраўшы слова «жанчына» або «мужчына», мелі на ўвазе выключна тое, што чалавек неяк выяўляе сабе візуальна або ў паводзінах больш маскулінна або больш фемінна. І самі пры гэтым не зацягвалі яго ў некае кліше, да? То бок, напрыклад, што окей, больш брутальна выглядае, я кажу, што гэта мужчына, але я прыпускаю, што гэта можа быць хто заўгодна. Але ж не, мы жывем, зразумела, што у такім свеце мы неяк раскладаем людзей, і мова таксама прымушае нас гэта рабіць. Як жа гэтаму даць рады? Адказа ў мяне, самі разумееце, няма. Я паважаю любыя мовы і разумею, што працуюць яны па-свойму і змяняюцца ў сваім тэмпе.
Ёсць яшчэ асобнае вялікае поле для размовы. Гэта прозвішчы. Нядаўна сяброўка мяне запыталася, чаму ў экшэне «Чорная ўдава» марвелаўскім ёсць, вось галоўная гераіня, якую завуць Наташа Романов. У яе ж тыпу расійскія корні, і чаму ж тады яна не Романова, але што ты скажаш, дзіўнавата было б, калі раптам яна Романова, і яна ў Амерыцы, і ў яе атрымліваецца і дзеці ўсіх бы палоў былі бы Романова, былі бы ў яе Пітер Романова, Ілан Романова і гэтак далей. У Чэхіі вось цікавая была сітуацыя таксама з прозвішчамі, таму што было як. Калі ты жанчына, то згодна прозвішчу ты нібыта бы належыш або спачатку бацьку, а потым мужу. Напрыклад, калі ў цябе у бацькі прозвішча Мілаш, ты нараджаешся як Мілашава, а потым ты выходзіш замуж за чалавека з прозвішчам Гавел і становішся не Гавел, а Гавелава. Можна ўспрыняць як лакальную асаблівасць, але гэтая штука, яна пашыралася на замежныя прозвішчы і, напрыклад, знакамітая феміністка Джудит Батлер ператваралася ў Джудит Батлерову. Некая такая несамастойнасць гэтым падкрэслівалася, і зараз Чэхія адыходзіць паціху ад гэтай традыцыі. Канешне, прасцей, калі ў цябе мова амаль гендерна-нейтральная, і табе застаецца проста нешта зрабіць са словамі кшталту fireman, бо там ёсць man, а магчыма, табе трэба нешта сказаць пра firewoman. Але калі мова прапануе гендерную разнастайнасць, то працаваць з ёй можна па-рознаму. Так склаўся лёс, што працую я з гендерна-разнастайнымі мовамі. І на розных сваіх праектах пішу і так, і гэтак, і з гендер-гэпамі, і з двухкроп'ямі, і з варыянтамі кшталту артысткі і артысты, і з варыянтамі, калі у дужках даецца дадатковы варыянт. Карацей, я розныя практыкую выкрутасы, каб гучала больш-менш роўнасна, а арыентуюся я ў гэтым на рэдакцыйную палітыку, аўдыторыю, мэты тэксту, свой суб'ектыўны густ і моўнае чуццё. Цікава, а якія ў вас адносіны з жаночымі формамі слоў? Вельмі хацелася б пачытаць у каментарах. На сёння буду развітвацца. Вось такі атрымаўся выпуск, дзе я выключна ставлю пытанні і не даю адказы. І зноў атрымліваецца, што мова не такая простая, як камусьці падаецца. І гэта класна, і гэта крута, і падштурхоўвае глыбей у гэта ўсё занурацца і больш разумець, што мы як кажам. Дзякуй вам за праслухоўванне. Буду ўдзячная за любую увагу да майго праекту і пачуемся тутэйшае.